Вітаю вас, паважаныя слухачы і гледачы Еўрарадыё, у студыі па-ранейшаму Марыся Вайтовіч. Апошнія дні беларуская сетка «Бурліць» у Варшаве анансавалі двухдзённы фестываль з удзелам расійскіх зорак. І гэта выклікала хвалю крытыкі. Частка беларусаў абураецца, чаму зноў расійская сцэна і чаму ў гэтай афішы побач з імі беларускія музыкі. Іншыя кажуць, гэта проста культура і ніякай палітыкі тут увогуле няма, гэта інагенты, яны не падтрымліваюць вайну ва Ўкраіне, гэтак далей. Гэтая дыскусія зноў вяртае нас да пытання, хто такія добрыя рускія, як прынята называць расіян, якія не падтрымліваюць палітыку Крамля. Вось, але мы ў гэтым яшчэ сёння будзем разбірацца. Як беларусам будаваць адносіны з расійскай культурай і медыйнай прасторай. З аднаго боку скепсіс і страх перад імперскімі наратывамі, з іншага сумесныя праекты, агульная аўдыторыя і ўплыў расійскіх незалежных медыа. Пра гэта мы сёння пагаворым з журналістам Радыё Свабода Дмітрыем Гурневічам. Вітаю цябе. Прывітанне. Які нядаўна ўзяў вялікае інтэрв'ю ў расійскага журналіста і вядомага пісьменніка Міхаіла Зыгара, чалавека, які адкрыта называе сучасную Расію імперыяй і спрабуе пераасэнсаваць яе без прызмы прапаганды. Я нагадваю, што вы можаце быць актыўнымі, пакідаць свае пытанні, каментары пад нашым стрымам, калі для вас гэта бяспечна. Ну і пачнем. Дмітрый, пачнем з гісторыі вакол варшаўскага двухдзённага гэтага фестываля. Чаму гэтая афіша, на твой позірк, так балюча зачапіла беларусаў? Фестываль Outloud, які будзе праходзіць у Варшаве ў чэрвені, у кампаніі Барыса Гребеншчыкова, Манетачкі, Noise MC, Stop Time. Вось гэтая вядомая дзяўчына, якая недаўна пакінула Расію праз пераслед, якая грала на вуліцах у Санкт-Петербургу. Вось, як бы і ў гэтай кампаніі мы бачым Лявона Вольскага, гурт «Войскі» і Джей Морс. Вось, ну, так трохі вось смешна гэта выглядае, магчыма, не ведаю, адны сплашныя расійскія зоркі, так, і вось то нашыя любімыя калектывы, на якія ўвесь час ходзяць беларусы. Пад рэкламай гэтага мерапрыемства ў фейсбуку Лявона Вольскага прыхільнікі творчасці музыкі пакінулі больш за 100 каментароў і збольшага негатыўных. Вось, адкуль такі феномен? Што адбываецца, як ты лічыш? Я думаю, што гэта рэха такой сепарацыі беларусаў ад расійскай культуры, ад расійскай ментальнасці, ад расійскага культурнага поля. Ёсць вялікая частка беларусаў. Ну, я не думаю, што это большасць беларусаў, это хутчэй некалькі працэнтаў, калі браць так сацыялагічна, спрабаваць это намацаць, которые ставятся до этого вельмі балюча, тому что для іх як бы Россия это абсолютное зло, вораг, і все, что звязано з Россией, трэба ад гэтага адсепароўвацца, аддзяляцца, паўсюль на кожным кроку падкрэсліваць як бы сваю адасобленасць ад гэтага. І гэта можна зразумець з аднаго боку, як бы калі людзі так маюць такую патрэбу, мне здаецца, што ў іх ёсць выдатны выбар, яны проста могуць не хадзіць на такія імпрэзы. Я асабіста на гэта гляджу трошки інакш, потому что вось ты перелічыла зорак расійскіх, которые будуць выступаць на гэтым фестывале, которые ёсць на афішах. Ну, я мушу сказаць, гэта не просто там хорошие рускія, гэта у прынцыпе найлепшае, што гэта краіна дала расійскай музычнай сцэне і расійскай грамадзянскай супольнасці. Это людзі, которые абсолютно выступаюць супраць вайны, супраць Пуціна, яны падтрымліваюць Украіну, яны збіраюць грошы для Украіны. Манетачкі ўвогуле надавала інтэрв'ю хлопцам з «Шоу абсуждаем», выявілася, што є беларускія карані, і яе бабуля прасіла перадаць гэта, што як бы яна беларуска. І ў гэтым сэнсе я думаю, што тут павінна быць некая такая льгота таксама для гэтых зорак. Все ж таки гэта там, не ведаю, не Ірына Алегрова, Олег Газманах і не Доліна. Гэта людзі, которые як бы засведчылі сваю пазіцыю, яны за яе пацярпелі, яны пакінулі сваю краіну. І штодзённа, па сутнасці, сваёй творчасцю яны даказваюць сваю пазіцыю. І пераконваць людзей, которые не задаволены тымі афішамі, я натуральна не збіраюся, таму што, кажу, людзі розныя, у кожнага свае густы, свае патрабаванні да іншых зорак. Але мне здаецца, што калі проста мне не спадабалася спалучэнне, я просто на канцэрт такі не пайшоў. Але гэтых людзей, которые расейцы, я не лішу, не ведаю, нейкімі кепскімі людзьмі або кепскімі зоркамі. Ну, мне здаецца, што побач з такімі людзьмі стаяць, ну, не сорамна. Я часам назіраю яшчэ
іншую такую гісторыю. У прынцыпе, мы усе збольшага там жылі ў Беларусі, хто жыў у розныя перыяды, розныя пакаленні, што спявалі каля вогнішча там под гітару. Вось, сапраўды спявалі часам расійскі рок, не самыя дрэнныя тэксты, так, людзі ўсе ведалі гэта, так і я бачу, што дагэтуль нават у Варшаве, калі маладыя людзі ці нават нашыя равеснікі вось так сустракаюцца на прыродзе, усё можа пачацца з песен там «Тры чарапахі», так, ці іншых вядомых беларускіх песняў, а скончыцца ўсё роўна Цоем, Гребеншчыковым, песні, якія ўсе ведаюць. То бок ёсць такая гісторыя. Таксама, калі беларусы прыходзяць у караоке, таксама часта бачу вось такія сітуацыі. Частка крытыкі гэта вось не толькі пра музыку, а пра страх вяртання ў агульную культурную прастору з Расіі пры гэтым, так? Гэта абгрунтавана, улічваючы тое, што вось ёсць такія гісторыі. Конечно, российская культурная простора, она у Беларуси монополист, и она как бы накидае свае нейкія моды, шмат што прыходзіць праз Расею Беларусі, так бы вядома, я тут не адкрыю ніякай Амерыкі праз гэта. Ці гэта заўсёды кепска? Я вот не до конца упэўнены. Мне здаецца, што як бы людзі ёсць дарослыя людзі, которые самі вырашаюць, што ім падабаецца, што не падабаецца, якія пісьменнікі, якія творы музычныя. Умоўна кажучы, я ведаю, што я беларус, я штодзённа карыстаюся гэтай мовай таксама ў сям'і і на працы таксама. І я таксама спажываю часам расійскі контент. Я гляджу нейкіх расійскіх ютубераў, я часам чытаю кніжкі па-расейску, я магу глядзець нейкае расійскае кіно, і я упэўнены, я ведаю, што гэта ніяк мяне не зменіць у расійскі бок. Так, я не стану патрыётам Расіі, або там я не стану ўжываць часцей расійскую мову, просто мне трэба, мне здаецца, дбаць про это, скажем, беларускі асноўны складнік. І калі ты ў гэтым перакананы, калі гэта моцна, тады на цябе не паплывае нішто іншае. І ў гэтым сэнсе я не думаю, як бы, што кожны расійскі контент это абавязкова нейкая там, не ведаю, смерць беларускасці, адразу пагроза некая. Давайте таксама ўспрымаць людзей як дарослых, так, што людзі могуць мець розныя густы. Зрэшты, у расійскай культуры ці ў расійскай там прасторы, давайте будзем шчырымі, не ўсё там такое, не ведаю, кічаватае або безгустоўнае. Там ёсць цікавыя рэчы, пачынаючы там ад тэатра расійскага. Я памятаю размову сваю калісьці з Зенонам Пазняком, хто б ужо мог стаць побач з ім па нейкіх там антыпатыях расійскіх, але ён абсалютна аб'ектыўна, як мастацтвазнаўца, кажа, што як бы палітычная это адна справа стаўлення або там гістарычная, але, напрыклад, трэба прызнаць, што ў расейцаў вельмі моцная тэатральная артыстычная школа. Гэта так ёсць. Як бы чаму мы павінны гэты факт, напрыклад, аспрэчваць? Ці прызнанне гэтага факту робіць мяне меншым беларусам? Наўрад ці. Як бы я не скажу, што я супер часта спажываю расійскі контент, але мне здаецца, што калі б мы дбалі больш, на першае месца ставілі беларускае, тады нам нічого страшного, ніякі не іншы быў. Зрэшты, не толькі ж расійская пагражае, ёсць іншыя культуры, іншыя мовы, на которых мы слухаем музыку. Я, дарэчы, прыгадваю, вот недавно размаўляў са знаёмым, ён славенец, і заўважыў, вот калі ў адной кампаніі з'яўляюцца людзі, напрыклад, серб або харват, яны таксама прыблізна штосьці падобнае, як у нас, былога Савецкага Саюза або з былой там Югаславіі. Яны пераходзяць пераважна на серба-харватскую мову, славенцы або там іншыя складнікі гэтай былой дзяржавы, і яны спакойна размаўляюць, яны жартуюць, у іх таксама ёсць нейкія агульнакультурныя коды. Пры гэтым ніхто не становіцца, я думаю, менш славенцам, канкрэтна ў выпадку майго знаёмага. Ён проста карыстаецца гэтым як інструментам, але натуральна ён мусіў да гэтага прыйсці, мусіў зразумець, як бы, што нічога ўжо яму не пагражае. У нашым выпадку нам шмат што пагражае, але тут, мне здаецца, забаронамі тут шмат што не зробіш. Тут рэальна трэба укладаць, інвеставаць у развіццё беларускага, і это проста найлепшая прышчэпка ад, умоўна кажучы, рускага свету і ад безгустоўнасці таксама. І вось людзі, якія спрабуюць вось трымацца свайго беларускай культуры, бачуць, што іх зоркі, Лявон Вольскі, так, раптам, вось ён выступаюць побач з вялікай кампаніяй людзей з Расіі, так? Як
Ці можна, ну, у прынцыпе, канешне, кожнага чалавека можна зразумець, я уяўляю гэтае пачуцце, але я бачу вельмі шмат негатыўных каментароў, грошы не пахнуць, там такое. Усё ж такі, што гэта, як думаеш, чаму яны пагадзіліся на такія канцэрты? Гэта нейкі праблемны ўсё ж такі сігнал ці культурны дыялог? Ці сапраўды людзі зарабляюць грошы, як могуць? Не, мне падаецца, што Лявон Вольскі нікому не мусіць даказваць ані пра сваю беларускасць, ані сваю грамадзянскую пазіцыю. Я пра гэту пазіцыю ведаю там прыблізна з 94-го года, калі я пачуў 95-го, калі я пачуў першыню пра НРМ. І мне падаецца, што ну хто такія людзі як Вольскі, яны сваім жыццём даказалі ўжо, хто яны ёсць. І цэлыя пакаленні беларусаў вучыліся беларускай мовы, беларускасці, патрыятызму на такіх гуртах, як НРМ. Там не толькі, конечно, Вольскі быў, але мы кажам пра Вольскага. І інтэрв'ю, памятаю, я чытаў, глядзеў яшчэ на БТ, узгадаць, што на БТ калісьці былі ягоныя інтэрв'ю. Яны вельмі вялікую рабілі такую беларускую працу, гэтыя размовы і сама музыка. Таму я не думаю, што тут праблема ў тым, што не ведаю, ён прадаўся ці што. Просто я перакананы, што Лявон Вольскі не бачыць у гэтых расійскіх музыках, за кім ён выступае, ну, нейкіх людзей праблемных або людзей, у якіх ёсць праблема, напрыклад, з рэпутацыяй. І мне падаецца, што я нічога не чуў пра Манетачку ці Нойза, што ў іх там, не ведаю, што яны там падтрымліваюць Пуціна, што яны, напрыклад, імперцы. Не, гэта маладое пакаленне расейцаў, адукаваных, больш адкрытых. І мне здаецца, што вот у такіх людзях трэба шукаць нейкіх цікавых сяброў, партнёраў, саюзнікаў. Ну, таму што, які іншы выход? Закрыцца і зрабіць уражанне, што там няма нікога, што не існуе такой дзяржавы побач, або краіны, або не ведаю, як называецца, нацыі, народа, ну там ёсць 100 мільёнаў чалавек жыве. І мне здаецца, што і калі шукаць сяброў, партнёраў, праз якіх даносіць, як праз рэтранслятар таксама сваю праўду, свае погляды, трэба выбіраць самых лепшых, і мне падаецца, што Вольскі выбраў самых цікавых людзей, которые там могуць быць. Сябры, партнёры, саюзнікі, уяўляю, колькі бульбы зараз паляціць у наш бок, так, нават за такія словы ў каментарыях, магчыма, але вось мы разбіраемся, і я думаю, што калі ўсё ж такі людзі так каментуюць, беларусы, што для беларусаў ўсё ж такі такая тэма добрых рускіх, яна застаецца балючай для шмат якіх беларусаў, а давай просто паспрабуем вось гэтае паняцце. Як ты разумееш сабе вось гэты наратыў добрыя рускія? Ці памятаеш, калі ўвогуле гэты наратыў з'явіўся? Не, ну гэта пачалося пасля поўнамаштабнага ўварвання, з'явілася, калі з'явіліся людзі, якія не падтрымліваюць Пуціна, выступаюць супраць вайны. Это пераважна людзі, которые мігравалі з Расіі. І як бы я разумею, у гэтым слове адначасова ёсць як бы і пазітыўны, і негатыўны зарад. З аднаго боку, добры рускі як бы сведчыць пра тое, што ён, ну, як я ўжо казаў, там не падтрымлівае, ён не імперец, або тэарэтычна можа трошкі быць імперцам, але ў всякім разе ён не падтрымлівае Пуціна, не падтрымлівае там расійскі шавінізм, ён падтрымлівае Украіну, але з іншага боку, это трошкі так стала, як расейцы кажуць, ругательным словам, так, у нашым беларускім кантэксце, таму што яно набыло ладку такога як бы трохі іранічнага, саркастычнага выразу, так, што добрыя рускія, што мы ведаем іх нутро сапраўдна. Да людзі розныя ёсць. І сярод беларусаў, которые або і па-беларуску гавораць, або которые там, не ведаю, крытыкуюць лукашэнкаўскі рэжым, не все там маральна чыстыя ці якія. Ёсць абсолютно розныя людзі. Але казаць, вешаць ладку, мне здаецца, это неправільна, што все людзі аднолькавыя, што калі яны там, вот мы называем іх добрымі рускімі, то, напэўна, все яны там, не ведаю, кепскія, што все яны імперцы. Мне больш падабаецца нейкі індывідуальны падыход. Я выбіраю сваіх сяброў паводле нейкіх супольных каштоўнасцяў, якасцяў, цікавасці. Напэўна, не з-за мовы, яны на розных мовах гавораць. І мне падаецца, што калі мы выбіраем сяброў, а мы ж кажам менавіта пра выбар, это суперкамфортная сітуацыя, нам ніхто не навязвае, нас ніхто не прымушае быць з гэтымі людзьмі. Это мы з сям'ёй часам мусім быць, а там могуць быць розныя людзі, але сяброў мы выбіраем. Магчыма, трохі правакацыйнае такое пытанне, але вось, напрыклад, калі за мяжу прыязджаюць такія людзі з Расіі, якія не падтрымліваюць Пуціна, яны знаёмяцца з беларусамі недзе, так, і пачынаюць, вось ёсць таксама гэты, ну, адчуванне, ўсё ж такі гэта вось культурны ўжо код нейкі, імперскі, не ведаюць, ці гэта вось нас так вучылі, што агульная сям'я, мы браты, там вось гэтая прапаганда, якая працавала, яна добра спрацавала, у прынцыпе, яны кажуць,
Мы ж браты, мы ж заўсёды разам былі, як бы яны не падтрымліваюць Пуціна, але да беларусаў ставяцца вось як да братоў. Ці, па-першае, як ты вось ставішся да такіх гісторый, і па-другое, як ты лічыш, ці падобна гэтая сітуацыя на тое, калі беларусы, якія не падтрымліваюць Лукашэнку, не падтрымліваюць вайну, увесь час акцэнтуюць, што мы ж з Украінай, проста з украінцамі заўсёды таксама разам, у нас адзін вораг агульны, ну і гэтак далей. Да мне падаецца, што я зноў жа кажу, я не стаўлюся да людзей, не шуфляткую, кажуць, у адну шуфляду, што вот калі там з Расіі прыехалі такія, да іншыя такія. Мне рэальна, я падчас размовы дазнаюся, якія людзі, і мне можа быць, страшна сказаць, мне можа быць не цікава з нейкім беларусам, можа быць цікава з палякам, або цікава з расейцам, або наоборот, залежыць ад чалавека. Як бы тут важна акцэнтаваць адну рэч. За мяжой апынуліся зараз і беларусы, і расейцы. І вот вельмі проста зразумець, як мусяць адчуваць сабе расейцы, таксама беларусы, которые прыходзяць, напрыклад, у нейкія там замежныя еўрапейскія банкі, ім там адмаўляюць у адкрыцці там банкаўскага рахунку ці нейкай паслузе. Беларусам это вельмі не падабаецца, і это зразумела, яны мусілі выехаць з сваёй краіны, за сваёй пазіцыі, яны церпяць из-за гэтага. І яшчэ там, адкуль яны, то есть куды яны прыехалі ратавацца, да іх ставяцца як да нейкіх, ну я не ведаю, ненармальных, так, як да нейкіх ворагаў. А цяпер давайте уявім таксама этих расейцаў, которые выехалі таму, што яны супраць вайны, супраць рэжыму Пуціна. Іх у Расіі не ўспрымаюць, бо там абсалютная большасць людзей ашалела проста з-за гэтай прапаганды на пункце вайны. Яны з'ехалі кудысьці, іх не ўспрымаюць тыя грамадствы вельмі часта, дзе яны жывуць, і не ўспрымаюць таксама, ну, такія суседзі, там, умоўна кажучы, як, напрыклад, як беларусы, которые по вялікім рахунку трошкі іх разумеюць, або могуць разумець, таму што ў вельмі падобным кантэксце існуюць. Ну, мне часам робіцца крыўдна таксама за такіх людзей. Я памятаю, у 22-м годзе, калі вось поўнамаштабнае варванне пачалося, я напісаў пост, яго там, памятаю, там 1000 разоў, здаецца, шэрнулі на Фейсбуку, і менавіта с такой думкай, што гэта несправядліва, што да беларусаў зараз так ставяцца, таму што Лукашенко даў тэрыторыю Беларусі на наступ на Украіну. Ясна, што большасць беларусаў ніколі б не хацела этой вайны. Я не ведаю, ці большасць расейцаў не хацела этой вайны або нікоша, але гэтыя людзі, которые там іх называюць добрымі рускімі, яны пра гэта адкрыта кажуць, як бы яны за гэтага церпяць, яны выязджаюць. І вельмі часта гэта таксама інтэлігентныя, разумныя людзі, которые дзесяцігоддзямі это даказваюць. Ёсць абсолютно розныя, але я больш кажу пра нейкіх людзей, которые все ж таки маюць нейкія імёны. І, ну, і такі вот тролінг у іх бок. Ну, я не ведаю, часам это выглядае дасціпна, смешна, вельмі адважна для некаторых. Але я таксама не заўсёды называў это адвага. Часам это нейкім хамствам хутчэй папахвае, калі там, скажем, ну, нейкім людзям, которые сапраўды сваім жыццёвым шляхам, которые сядзелі в турмах таксама расійскіх, которые мусілі там цярпець, і пазней яны праходзяць праз падвойны канцелінг або падвойную ненавісць з усіх бакоў. Я не ведаю, мне здаецца, што трошкі так дабрэйшымі трэба быць. Ну так, я час ад часу слухаю, чую такія меркаванні, што як бы трэба увогуле абстрагавацца, так, ад расійскай культуры, ад людзей там з Расіі, каб проста вось побач не стаяць, і увогуле вось гэтая агульная ненавісць, я супраць таксама агульнай ненавісці, то бок я лічу, калі нават ненавісць ёсць, яна павінна быць скіравана на, ну, нейкіх канкрэтных, і нават калі мы кажам, што большасць там людзей з Расіі, яны там за Пуціна, ну, напрыклад, так, ці там нічога не робіць, гэта не значыць, што трэба там неяк канцеліць, ну, астатніх людзей, якія выступаюць супраць. Чаму? Таму што, ў прынцыпе, мы бачым, што я вельмі баюся, што такое можа адбыцца і з беларусамі, калі гісторыя працягнецца, калі, напрыклад, вось весь негатыў пойдзе, вось беларусы нічога, як нам казалі, да, не змаглі зрабіць рэвалюцыю, так, не змаглі спаймаць ракеты. Вось усіх закрылі ў адной прасторы, куды ехаць у Расію, у іншыя краіны, так. І вось і новае пакаленне людзей, што яны бачаць, якія вось толькі-толькі падрастаюць. Яны бачаць, што ўвесь свет нібыта адвярнуўся, а з боку Расіі, окей, прыязджайце, вучыцеся ў нашых універсітэтах і гэтак далей.
Так, у прынцыпе, ёсць. Ты кажаш, ты баішся, так станецца, так яно і ёсць. Я мушу сказаць, што вельмі часта, ну, напрыклад, заходнія грамадствы, которые стамляюцца эмігрантамі з усходняй Еўропы пасля поўнамаштабнага ўрвання, яны стамляюцца не толькі, умоўна кажучы, там ад беларусаў ці расейцаў, яны стамляюцца ад украінцаў. Калі чалавек у Варшаве чуе паляк, усходні, як яны называюць, усходні славянскі акцэнт або проста расейскую мову, яны кажуць, што спердалей на Украіну. Неважна, ці гэта хто это гаворыць, а па-расейску ж гавораць абсолютно розныя народы. Это разумее па мільярды чалавек эту мову ў свеце і гаварыць на ёй можа. І нават супраць украінцаў ёсць такое. І вот якраз такі ў гэтым кантэксце мы, здаецца, павінны паспрабаваць адчуць, што могуць розныя людзі адчуваць у гэты момант. Нам, я не думаю, каму-то з беларусаў прыемна слухаць гэта, нават калі не украінец. Шкада таксама украінца, што яны это мусяць слухаць. Ну так. Мне здаецца, шукаць, мне здаецца, вот реально прасцей шукаць сяброў, не займацца нейкай ненавісцю. Ясна, што ёсць куча гістарычных крыўдаў, яны вельмі часта вельмі справядлівыя. Мы шмат пакутвалі ад расійскай імперыі, мы пакутуем сёння ад пуцінскай Расіі, так, ад іх палітыкі, ад іх інфармацыйнай палітыкі, прапаганды. Але вот сам падыход такі, што калі там такія страшныя рэчы адбываюцца, і там ёсць такія палітыкі або лідеры думак, або нават грамадства ашалелае на гэтым пункце, давайте, не ведаю, там, выкапаем, там, забудемся, што яны існуюць. Ну, гэта, мне здаецца, што гэта шкодна, найперш для нас, таму што я ўжо пісаў раней у артыкулах і гаварыў у розных сваіх таксама праграмах на Свабодзе. Нават калі ўявіць, што здарыцца мара, там, не ведаю, беларускіх нацыяналістаў з 90-х або там ще 100 гадоў таму, што Расія перастане існаваць, я не думаю, што яна перастане існаваць, то людзі гэтыя, которые там жывуць, яны нікуды не знікнуць. Гэта там 100 мільёнаў чалавек, умоўна кажучы, так? І яны будуць далей. Найлепшы спосаб з імі працаваць, это як-то шукаць з элітамі некую супольную мову, пераконваць, расказваць, даказваць. Просто няма іншага інструмента, няма іншага інструмента, як дамова, размова. Умоўна кажучы, вот ты згадвала про Михаила Зыгара, расійскага гісторыка, з якім я браў інтэрв'ю, і вот ён таксама файную штуку сказаў про тое, што, напрыклад, 100 гадоў таму у расійскай імперыі, нават расійскія лібералы, яны думалі про тое, ці далучаць да расійскай імперыі там Константинополь. Тады зразумела было, што Фінляндыя гэта яшчэ частка Расіі, Польша частка расійскай імперыі. Мінула 100 гадоў, сёння ніхто не ставіць пад сумнеў, ну такія ўжо самыя там нейкія адмарожаныя варыяты, што там, не ведаю, Варшава або Фінляндыя павінны знаходзіцца ў складзе Расіі. Ну, про Константинополь, про Стамбул ніхто так не кажа. І гэта стала ў выніку магчымым дыскусій, таксама пераконвання, напэўна, і войнаў, але змены кантэксту. А кантэкст мы можам змяняць вот таксама нейкім культурным узаемадзеяннем. Я думаю, што калі і Манетачка, і Нойс пачуюць беларускую мову, даведаюцца больш пра Лявона Вольскага, яны таксама зразумеюць адрозненне, якое існуе паміж імі і паміж беларусамі, і будуць гэта ў наступны раз больш да гэта свядома ставіць. Я, дарэчы, калі з Ігорем гаварыў, і таксама спачатку па-беларуску спрабаваў, ён таксама чуў беларускую мову жывую. Ён так прыслухоўваўся, некаторыя словы там пытаўся, што яны значаць, што яны гучаць. Я думаю, што нават такія секундныя, мо хвілінныя ўзаемадзеянні яны даюць плён. Ну проста іншага механізма няма. Інакш, калі мы заплюшчым вочы, што ад гэтага зменіцца? Ну так. Дзякую. Пра інтэрв'ю з Михайлом Зыгарам мы таксама яшчэ трошкі пазней паразмаўляем. Я да таго, што ты сказаў, я б дадала б яшчэ тое, што у мяне была такая гісторыя, што да мяне неяк у беларускім бары падышоў хлопец з Украіны, ну, мы ўжо даўно знаёмыя, і ён сказаў, што я так вас адчуваю, а там заўсёды спяваюць беларускія песні, слухаюць там, ну, карацей, нашы. Ён кажа, я так вас адчуваю, што я сябе ўжо адчуваю беларусам. У мяне ўжо большасць тут сяброў беларусаў, мне падабаецца ваш вось гэты вайб нейкі. Вось, ну, вось, нават такія бываюць гісторыі. Гэта нейкі абмен, я думаю. І ад таго, што калі кэнселіць людзей, якія не падтрымліваюць палітыку Крамля, лепей дакладна нікаму не стане. Але падобныя дыскусіі ўзнікаюць не толькі вакол канцэртаў, так, яны тычацца і медыйнай прасторы. У нас адразу пытанне з чата. Вожык Патрыёт кажа, а як Зміцер ставіцца да нядаўніх дадзеных, што ліберальныя медыа ускосна прасоўваюць лаяльнае стаўленне беларусаў да Расіі? Вось, напомню, чым мы сёння займаемся. Ну. Не до России, скажем, мы говорим про самых нормальных, разумных людей российских. Я правильно себе разумею.
расійскія ліберальныя СМі, умоўна кажучы, The Insider ёсць такое СМі, так, што яно прасоўвае ў беларусаў лаяльнае стаўленне да Расіі. Я думаю, што, магчыма, беларускія ліберальныя медыа маецца на ўвазе. Што такое беларускія ліберальныя медыа? Ну, можа, магчыма, наш... Незалежныя ў сэнсе? Я думаю, што хутчэй за ўсё... Еўрарадыё ці Радыё Свабода беларускія стаўленне да Расіі лаяльнае? Я тут займуся самарэкламай, заўтра запрашаю на канал Радыё Свабода, будзе моя штотыднёвая тлумачалка якраз наконт Расіі і Беларусі. Паглядзіце, в сэнсе, мне здаецца, што я ўспрымаю это абсолютно як фантазію, нелаяльнае стаўленне да Расіі. Я сказаў бы, што задача медыяў расказваць тое, як функцыянуе свет, так? Паказваць людзей, і каб яны, самыя разумныя людзі, тлумачылі. І хтосьці мне, можа, прыклад напіша вам у чат, і ты зачытаеш мне просто, што такое лаяльнае стаўленне да Расіі, бо я такога не бачу, не ўспрымаю. Наадварот, я бачу, як у розных незалежных СМі вельмі часта пішуць пра рэаліі ў Расіі, пра то, як хтосьці вярнуўся з так званай СВО, то есть з вайны з Украіны, вярнуўся там, не ведаю, згвалціў кагосьці, забіў кагосьці. І ці гэта будуе лаяльнае стаўленне да Расіі, паказваць рэальны, у якой сёння гэта дзяржава існуе. Вожык Патрыёт удакладняе ў чаце. Не, ён мае на ўвазе ўсё ж такі рускія, так, расійскія лаяльныя медыа. Умоўны брэкфаст-шоу, яго глядзяць беларусы, і там ідзе расійская павестка. Ну, я, дарэчы, не гляджу это расійскі шоу. Часам з нейкага прафесійнага пункту гледжання мне цікава паглядзець тэлеканал «Дождь», просто, бо яго робяць прафесійныя людзі. Але я згодны з Вожыкам, так, з каментатарам, што вельмі часта людзі, хутчэй не задумваючыся, уключаюць, бо лічаць гэта як бы нечым сваім. Яно, натуральна, робіцца там больш грошай, канешне. У іх таксама шмат вядучых, которые вельмі прафесійныя, або журналісты, которые могуць гаварыць гадзінамі на некую тэму, не пераключацца, яны это робяць як бы вельмі забаўляльна. У іх іншая медыйная культура просто, і патрабаванні іншыя, там павінны людзі крычаць, сварыцца. Натуральна, што это больш людзей прыцягвае, чым просто гаварыць на некую тэму, не ведаю, раскрываць яе глыбока. Гэта, я згодны, што это ёсць праблема, калі гэта робіцца асноўным прадуктам спажывання. Я ведаю, на жаль, такія мае сябры ёсць такія, некаторыя сваякі, которые ўключаюць зранку да вечара на Ютубе расійскі контент, ён там ідзе. Гэта прымушае людзей думаць праз цікаўнасць, да, праз некую расійскую прызму. Калі нема іншага, калі ты не жывеш таксама беларускім жыццём, беларускім контентам, беларускім светам, не чытаеш беларускай кніжкі, не гаворыш па-беларуску, зразумела, што калі манаполія дадзена там, то яны туды проста і працуюць і перацягваюць. Хочаш, не хочаш, у расійскіх каментатараў ты ўсё роўна будзеш чуць нейкія словы, которые як бы гавораць пра нейкую там расійскую моц, пра расійскі контент, пра расійскія імёны, ты будзеш іх запамінаць. І вот калі я казаў пра то, што трэба пераконваць расейцаў гаварыць, даносіць беларускую праўду, гэта таксама дзейнічае з іншага боку. Калі мы чуем пастаянна расійскі контент толькі бескрытычна, нават калі ён, умоўна кажучы, там ліберальны, ці як яго назваць, незалежна ад Пуціна, гэта все роўна выхоўвае у нас расійскі контент. Мне часам ёсць людзі, которые, я ведаю, там расказваюць нейкія цытаты інтэрв'ю з Латынінай, або там Пастухова, яны могуць цытаваць цэлыя думкі іхныя. Гэта трошки дзіўнавата. Хацелася, каб людзі все-таки, у нас ёсць вельмі шмат разумных беларускіх палітолагаў, аналітыкаў, гісторыкаў, і каб людзі цытавалі іх. Журналістаў, напрыклад, якіх мы таксама запрашаем да нас у госці. Беларусы ўсё ж такі працягваюць такім чынам глядзець інтэрв'ю там расійскіх блогераў і журналістаў таксама. Напрыклад, вось Юры Дудзь, Варламаў, так, мы памятаем, калі Дудзь узяў інтэрв'ю у Марыі Калеснікавай, які быў халівар, мы нават трохі гэта абмяркоўвалі ўжо, што з аднаго боку часта вось там гучала тое, што затое гэта інтэрв'ю дакладна паглядзець больш людзей. Ці значыць гэта, што мы застаёмся дагэтуль у адной інфармацыйнай прасторы? Ну, для мяне загадка, якімі матывамі кіравалася Марыя Калеснікава. Просто да мяне часам людзі прыходзяць у каментары, дагэтуль крытыкуюць мяне за тое, што я пасмеў скрытыкаваць Марыю Калеснікаву. Я не крытыкаваў, я просто здзівіўся. Як?
Як ты Таму, пасмеў? так, дзе Марыя Калеснікава, дзе ты, яна вядомая, там сядзела ў турме, я абсалютна не маю праблемы з прызнаннем тым, што Марыя Калеснікава таксама нічога не мусіць нікому даказваць, яна выбірае тое СМІ, якому хоча даць это інтэрв'ю, і я не папракаю, але мне падаецца, што ўсё ж такі аўдыторыя Дудзя, гэта, перш за ўсё, ясна, што гэта расійскамоўная аўдыторыя былога Савецкага Саюзу, і сярод іх шмат выпадковых людзей, а канкрэтна беларуская аўдыторыя, грамадска-палітычная, заточаная, скажам, на Марыю Калеснікаву, которая лічыць яе гераіняй, яна все-таки ў беларускіх СМІ. І калі мы там параўнаем это аўдыторыі самых папулярных беларускіх ютуб-каналаў, якім яна магла б даць інтэрв'ю, і параўнаем прапарцыйна да колькасці людзей у Беларусі і расійскамоўны свет, то беларускія ютуб-каналы выйграюць по-любому. Што яна выйграла ад гэтага, я не вельмі разумею. Ну так, і адзін раз убачылі. Але паверце, цяпер хуткасць навін, хуткасць падзей і працы СМІ такая, што я думаю, што праз пару тыдняў ніхто не ўзгадае, што навогуле давала інтэрв'ю Дудзю. Але ўсё ж такі, вось калі нашыя беларусы, яны выступаюць у такіх вось шоу, так, хай не прапагандысцкіх, напрыклад, вось ўсё ж такі такія шоу, яны, дапамагаюць даносіць нашу перспектыву і нашу ўвогуле павестку? Не, я думаю, да, залежыць, што мы там гаворым, конечно. Я глядзеў інтэрв'ю Марыі Калеснікавай і Дудзю, не узгадаю, што Марыя Калеснікава штосьці расказвала пра Беларусь, яна хутчэй гаварыла там пра свой свет, сваё ўспрыняцце. Зразумела, я бачу, што многія рускія пісалі, расейцы дакладней, што ім вельмі падабаецца Марыя, што беларусы там усміхаюцца, яна такая прыгожая, шчаслівая, вясёлая. Гэта плюс. Мне зараз я дзіўна себя адчуваю, бо я мушу казаць, што б я хацеў, каб сказала Марыя Калеснікава расійскай аўдыторыі. Ёсць такія рэчы, што б я хацеў, каб яна сказала, каб яна тлумачыла ім, што у нас іншая дзяржава, іншая мова, іншы свет, іншае думанне. Мы хочам жыць інакш, хочам жыць асобна, мы не хочам ніякіх саюзаў з Расіяй. І каб гэта даносіла той, колькі там паглядзела, 3,5 мільёна, здаецца, чалавека гэта інтэрв'ю. Такія рэчы варта расейцам даносіць. Я памятаю, што там былі такія людзі ў яго, беларусы, которые пра такія рэчы расказвалі, гаварылі пра беларускую мову, пра беларускія кніжкі. Я думаю, чым больш расейцы будуць чуць пра гэта, тым больш яны будуць асвоеныя з думкай, што гэта все-таки нешта іншае, беларусы нешта іншае. Бо я не думаю, што шмат там ведае пра Беларусь, можа ўспрымаць нейкія навіны пра нешта, што як нешта асобнае. У мяне ў такіх шоу, калі шчыра, я разумею, што кожны выжывае як можа, у мяне заўсёды турбуе гэтая рэклама, якая там. Вось ты бачыш такое драматычнае інтэрв'ю, напрыклад, з былой палітвязанкай ці там яшчэ з кімсьці, так, і тут раптам нейкая рэклама нейкага гатэля, там, у якім могуць там адпачываць там людзі з Расіі, напрыклад, і ўсё, і такім вясёлым голасам тых жа людзей, якія толькі што вялі вось гэта драматычнае інтэрв'ю. Напрыклад, тое самае было, напрыклад, калі Михаил Козыраў зрабіў, добрае, у прынцыпе, такое кіно, так, пра музыку беларускіх пратэстаў. Было цікава, гэта вось шкада, што у нас такога фільму не з'явілася, што мы самі такое не зрабілі. Так, але ён можа з боку часам лягчэй, без вось гэтага з псіхалагічных нейкіх момантаў, нюансаў, так, вось сабраць гэтую карціну, не ведаю, але атрымалася не дрэнна, не кепска, але раптам хоп, так, і рэклама, вось гэта так проста, вось это такой, думаеш, што... Гэта правіла ютуба, правіла выжывання таксама гэтых зорак. Я, дарэчы, ты ўзгадала пра гэта, Дудзь рабіў абсолютна шыкоўны фільм пра беларускіх уцекачоў, мне здаецца, гэта было адразу пасля вайны, магчыма, але ён рабіў пра тых беларусаў, якія пасля 20-го года ўцякалі. Ён паказаў фантастычных людзей, которые, я думаю, зрабілі вельмі вялікую, добрую, не знаю сказаць, рэкламу, або расказалі, адкрылі вочы, паказалі не толькі расейцам, а расійскамоўнай аўдыторыі, бо Дудзь это ж не толькі Расія, там глядзяць з многіх краін яго людзі, которые разумеюць па-расейску. І яны паказалі беларусаў, як такія адважныя, разумныя, культурныя,
вялікі народ. Я не думаю, што ў гэтым ёсць нешта кепскае, бо яны рэальна расказвалі пра сваю дзяржаву, як яны за яе змагаліся. Вялікая краіна, вялікі народ, беларусы. Так, на гэтым фоне асабліва цікава паглядзець на інтэрв'ю, якое ты недавно ўзяў у Михаіла Зыгара. Можаш расказаць, што за выбар, чаму менавіта ён, што было, чаму было цікава паразмаўляць з гэтым аўтарам, журналістам, і чым ён цікавы, і што самае такое моцнае і можа новае, што ты для сябе пачуў падчас вашай размовы? Мне цікавыя з расійскай публічнай прасторы людзі, якія праз блізкую беларусам оптыку глядзяць на нас, которые могуць і расказваюць расейцам пра Беларусь такой, якой бачым мы. Мне падаецца, што Михаил Зыгар гэта адзін з тых расейцаў, который вельмі добра ў параўнанні там з рэштай расійскай эліты бачыць Беларусь, беларусаў, прынамсі ён цікавіцца імі, так? Ён хоча ведаць штосьці пра іх, ён чытае, даследуе это пытанне, піша пра гэта кніжкі. Я чытаў фрагменты яго апошняй кніжкі пра развал Савецкага Саюзу, там ёсць пра Беларусь, там ёсць пра Зенона Пазняка, пра Курапаты. Што кепскага? Што расейцы, а гэта будуць адукаваныя расейцы, которые ствараюць думку, которые як бы пашыраюць гэтыя думкі, гэта эліта расійская, даведаецца пра Беларусь. Там пра беларускую мову ён піша. І я менавіта з такім ключом і выбіраў сабе гасця. Я хацеў, каб мы трошкі яго ўбачылі, чым ён жыве, чым ён дыхае, і як ён нас разумее, і як нас разумеюць расейцы. Выключна гэта перспектыва. І, канешне ж, падчас гэтай камунікацыі даносіць яму таксама нейкія так званыя поінты, так, думкі нашы, як мы гэта бачым, нашу оптыку. Гэта нейкі таксама дыялог, абмен думкамі. Ён цікавы мне як гісторык у першую шарагу, который без гэтай каланіяльнай оптыкі глядзіць не толькі на Беларусь, ён глядзіць таксама на іншыя народы былога Савецкага Саюзу і ў тым ліку народы сённяшняй Расійскай Федэрацыі. Я ў той жа самы дзень, калі браў інтэрв'ю, быў увечары ў Празе ў тэатры, дзе быў спектакль паводле ягонай п'есы, а пазней была такая сустрэча, як бы ў зале там тэатральнай, людзі задавалі пытанні. Там быў чеченец, который вельмі моцна дзякаваў яму за фільм пра Чечню. Чеченец дзякуе расейцу пра фільм пра Чечню, таму што ён зрабіў фільм, дзе таксама тлумачыў гісторыю Чечні, а ён тлумачыць гэта расейцам, гэту гісторыю. Не каланіяльна, што гэта асобны народ з асобнай гісторыяй, што іх свая мова, культура, і што яны не мусяць быць, калі яны не хочуць, часткай Расіі. Мне здаецца, такога госця запрасіць, это як бы госць у дом, Бог у дом. Што яшчэ цікавае ты пачуў падчас інтэрв'ю? Што закранула, магчыма? Можа, новае нешта было? Што ты не ведаў? Я мушу сказаць, я быў здзіўлены тым словам Зыгара, калі ён казаў, што расейцы увогуле нічога не ведаюць пра Беларусь. Ён некалькі разоў гэта паўтараў, што калі, напрыклад, у кантэксце Украіны расейцы ведаюць там пра Верку Сердзючку, Тараса Шевчэнку, Мікалая Гоголя, штосьці там яшчэ, можа быць, Акіян Эльзі я яшчэ дадаваў. То сярод беларусаў кажа, што расейцы не адрозняць нікога. Ну там не ўсе ведаюць, што Ляпіс Трубецкой это беларускі гурт, напрыклад. Я сказаў слова песняры, Зыгар увогуле не зарэагаваў на это. Лукашенко, трошкі Бульба, зрэшты і Лукашенко і Бульба, яны пастаянна ў расійскіх гэтых шоу, КВНах, это самае папулярнае, што яны ведаюць пра Беларусь. І я трошкі задумаўся так, у тым сэнсе, што мне падаецца, що ж такі лепш, каб яны нешта ведалі пра нас. І ведалі і пра мову, і пра Вялікае княства Літоўскае, і там пра 90-е гады, у тым ліку пра Курапаты. Мяне все ж таки гэта ўразіла, і асабліва тое, што я зноў жа скажу, ён некалькі разоў гэту думку паўтарыў. Нехта зараз можа напісаць гнеўны каментар, а навошта, каб яны пра нас ведалі, ці ввогуле хай не цікавяцца намі, хай забудуць. Ну гэта ілюзія, такога ніколі не здарыцца. Лепей, каб яны пра нас ведалі, як пра асобны народ, абсалютна не некі там частку трыедзінага народа, а абсалютна асобны. Каб ведалі, як гучыць наша мова, калі пачуюць песню па-беларуску, каб яны ведалі, што гэта беларуская мова, не украінская. Бо не ўсе ведаюць. Я часам атрымліваю каментары на Ютубе, чаму я размаўляю на украінскай мове, напрыклад. Ну, так, напэўна, пішуць нейкія расейцы, таму што ані беларус, ані украінец такога не напіша. Гэта вусцішна гучыць, так? І для мяне асабіста, мне падаецца, што вось такі аповед Зыгара, ён бы мусіў матываваць многіх беларусаў, асабліва тых, которые як бы цікавяцца грамадска-палітычным жыццём, гісторыяй, культурай, у тым ліку часам працаваць з расейскай аўдыторыяй. Я ведаю, зараз многія закоцяць вочы ў лоб, я таксама іх вельмі часта закатваю ў лоб, калі чую пра такія рэчы, але мне падаецца, што
ну, нам не зашкодзіць даносіць таксама да 100 мільённай дзяржавы, якая калісьці назваў яе самай небяспечнай дзяржавай свету, а мы яе сусед і дзяржава, якая найбольш, на жаль, залежым ад яе, больш чым яны ад нас. І мне падаецца, калі мы можам расказваць расейцам нейкім, которые сапраўды цікавяцца, здольныя думаць крытычна, здольныя даносіць пазней эту думку на сваю аўдыторыю, лепей гэта рабіць. Ну, я думаю, што некаторыя бы журналісты з недзяржаўных незалежных так беларускіх медыя з табой бы, магчыма, і паспрачаліся сёння, бо пераехаўшы у еўразвяз, мы вельмі часта чуем вось такое нават з боку кагосьці, ну, мясцовых, так? Вось приехали ваши там расіяне, вось вы, ну, разбирайтеся самі, вось вы же разам, вы же на адной тэрыторыі, вы самі павінны нешта вырашыць, і ўвогуле Лукашенко, вось сябра Пуціна, вам трэба аб'яднацца і неяк разабрацца самім. А беларусы хочуць трымаць дыстанцыю, так, і тым больш медыа, так, мы беларускія медыа. Так ніхто не забараняе, но я працую в амерыканскай медыа, которая дбае пра беларускую аўдыторыю. Я не ведаю, ці за 10 гадоў я калі-небудзь пачуў, каб я нешта рабіў разам з расейцамі, да нічого такога не раблю. Ну, часам запрашаю сваімі гасцямі іх, напрыклад. Да гэтага я працаваў на Белсаце, на польскім радыё, нічога падобнага я ў жыцці не меў, ніхто мне з расейцаў ані перашкаджаў, ані дыктаваў ніякія ўмовы, ніхто мне не прапануе нічога. Калі хтосьці камусьці такое прапануе, а нам это не падабаецца, просто не трэба на это пагаджацца, вот і ўсё. Як бы я не бачу тут праблемы. Мне падаецца, ніхто не ў стане прымусіць беларусаў нешта рабіць супольнае з расейцамі. Не хочаце, не рабіце. Калі ёсць нейкія расейцы, з которыми варта нешта зрабіць цікава, я такіх расейцаў бачу, сярод іх, напрыклад, вот з ігар, напрыклад, ёсць Тамара Ідельман, таксама, который расказвае расейцам пра Беларусь. Да там і многія беларусы не чулі эту гісторыю, пра которую она расказвае, таму што это нам, здаецца, мы жывём у бурбалцы беларускамоўнай, беларускацэнтрычнай, такой нацыянальнай, і нам падаецца, што ўсе навокал думаюць так, як мы. Учора было інтэрв'ю на Свабодзе з Юліяй Семченкай, жонкай былога кіраўніка лукашэнкаўскага пулу. Яна расказала, як яна ехала таксоўкай у Варшаве, і сяброўка гаварыла па-беларуску. І таксіст пачаў рагатаць з гэтай мовы, сказаў, какая смешна, а ён сам з Гомеля быў. Пра што мы гаворым? У нас сваё поле не пахана. Ён пачаў рагатаць, сказаў, што я зараз ад смеха плакаць пачну, таму што беларуская мова такая смешна, так смешна гучыць. А мне было цікава, калі вось пасля таго, як пачалася паўнамаштабная вайна, у мяне таксама ў эфіры тут сядзелі расійскія апазіцыянеры, мы з імі размаўлялі, яны выходзілі тут на акцыі супраць вайны, і я памятаю, што мяне таксама здзівіла, пасля я падумала, ну да, такое магчыма, што яны, калі пачулі пра нашыя суседскія чаты, яны, ого, такое можа быць, я кажу, так у вас чаго няма, да? Яны вось у нас усе баяцца, усе такое, у нас нават няма такога досведу. То бок нават мы, ну не нават, а мы ўсе дазнаемся нешта, размаўляючы адзін з адным, і я думаю, што варта так рабіць, каб, ну, нянавісць агульная да нічога добрага не прыводзіць дакладна. Так вось пашыраюцца войны, пашыраюцца канфлікты, і ненармальна, калі ў такіх канфліктах пакутваюць цалкам як бы адэкватныя людзі. Вось, я думаю. І яшчэ адна гісторыя, я ўжо калісьці яе ўзгадывала, калі наконт таго, што ты кажаш, што вось яны самі пра нас нічога не ведаюць, часам трэба вось распавядаць. Я памятаю, калі мяне запытаўся адзін хлопец з Расіі, вось, а чаму нам не быць разам? Вось чаму вы вось так вось выходзіце? Я кажу, ну слухай, я знайшла такое класнае рашэнне, што адказвацца. Я кажу, любіш вандраваць? Люблю. Я кажу, быў у Чэхіі, быў, што ты памятаеш? Ён пачынае казаць, там, што ён памятае з Чэхію, там, мову, нейкія бары, піва, там, ну вось гэтыя маркеры там нейкія, так? Што ты памятаеш з Германіі? Што ты памятаеш там? Я кажу, а што пра Беларусь? Была запыначка такая, і я кажу, дык вось, я хачу, каб людзі, якія да нас прыязджаюць і чулі вось слова Беларусь, таксама маглі сказаць, ага, мова, ага, вось, ну і пералічыць тое, што з іх, а не проста, што о, Лукашенко дыктатар бульба, як заўсёды. Ёсць, вот на Ютубе я гляжу, і расійскія нейкія там турысты прыязджаюць у Беларусь. Я ведаю, што многія крытыкуюць, многім не падабаецца, як яны сябе паводзяць, але ж, напэўна, не ўсе там паводзяць сябе, там, не ведаю, ці па-жлобску, ці па-хамску. Ёсць вельмі шмат сімпатычных відэа, як расейцы
вучацца гаварыць беларускія словы, яны там глядзяць беларускія кніжкі, гартаюць, ім цікава беларуская гісторыя. Но ёсць такія людзі, навошта іх штучна адштурхоўваць толькі таму, што яны нарадзіліся ў гэтай краіне. Для мяне гэта дзівосна і трошки неправільна. Я кожным, здаецца, выпуску у цябе цытую, дазволь, я ведаю, што мала часу цябе, адзін сказ зноў жа Антона Луцкевіча: беларускі шлях – гэта стваральная штодзённая праца з любоўю да беларускасці і без нянавісці да каго-небудзь. Ну, ведаеце, каб рабіць нешта нармальнае, не трэба нікога ненавідзець, проста трэба канцэнтравацца на тым, што ты любіш. Вот і ўсё. Дзякуй вялікі, сапраўды, часу ўжо няма. Дзякуй, што знайшоў час на нашу размову. Прыходзь яшчэ. Сёння разам з журналістам Радыё Свабоды Змітрыем Гурневічам мы абмяркоўвалі рэакцыю беларусаў на канцэрты расійскіх зорак у Варшаве, феномен увогуле вось гэтых вось добрых рускіх, так, хто гэта і хто яны нам, там, сябры, браты, там, ніхто там. Агульную медыйную прастору і галоўныя сэнсы інтэрв'ю з Міхаілам Зыгарам, які нядаўна, можаце паглядзець на Радыё Свабоды, узяў мой калега Змітрый Гурневіч. Дзякуй вялікі. Для вас працавала са студыі Еўрарадыё Марыся Вайтовіч.